Вось ты меня пытаў, хто я, я бацька ці змагар, да? Мгм. Я лічу сябе на чымсьці пасярэдзіне, ведаеш, я сябе не прыпісваю ні туды, ні сюды, але з-за таго, што ў меня творчасць, вось музыка па-беларуску, я тым часам неяк чапляў тэмы такія палітычныя ў сваіх тэкстах, то некаторыя людзі, вось напэўна, якіх ты называеш турбазенонаўцамі ці Мгм. змагарамі, яны чамусьці вырашылі, што я новы Кастусь Каліноўскі. І яны пачынаюць мяне там наяріваць, ведаеш, там типа свае нейкія гісторыі там з Акресціна, распавядаць мне типа там, чаму у Зенона не атрымалася в 94-м, а Лукашэнкі атрымалася. А Там, они же, разумеется, конечно. знают лучше всех, Яны, конечно. як бы, прынамсі, яны там жылі, ведаеш, таму это ўжо, типа, больш, чым я. Да, і яшчэ ёсць асобны вось пласт у мяне людзей, якія пішуць мне часта, што там, напрыклад, вось гэта слова не па-беларуску ў цябе, і скідваюць мне там са слоўніка, типа, прыклады, як можна па-беларуску это зрабіць. Я думаю, гэтаму, блин, ну ёлкі-палкі, ребят, хочется вам всім сказаць, я не наймаўся не перакладчыкам, не Кастусём Каліноўскім, мне просто по кайфу то, што я раблю. Я не хочу быць ні змагаром, ні ебацькай, не адказваць за чыёсьці меркаванне. У меня ёсць толькі сваё меркаванне, я яго вось так транслюю. Таму, калі ласка, вось, прыпісвайце да змагароў тых, хто гэтага хоча. Слова не мальчика, но мужа.